Добры дзень, дарагія сябры. Мяне завуць Павел Севярынец, я сустаршыня Беларускай хрысціянскай дэмакратыі, патэнцыйны кандыдат на адзінага ад дэмакратычных сіл. І сёння я прыехаў з сустрэчай у Гомель. 18 гадзін на Палескай 52 мы будзем сустракацца і размаўляць пра кампанію 2020 года. Але калі я прыехаў сюды, я даведаўся, што вось тут, на цэнтральнай плошчы горада, у мяне за спиной збіраюцца будаваць флагшток, на якім вывешваць чырвона-зялёны сцяг для таго, каб падняць узровень патрыятызму на Гомельшчыне. Аказваецца, што каштаваць установка гэтага флагштоку будзе 656 тысячаў даляраў, 1,5 мільёны беларускіх рублёў. Два такія флагштокі, і это апарат МРТ, на які ў чарнобыльскай Гомельшчыне стаяць чэргі па 2, па 3 месяцы. Вы уявіце сабе, настолькі квітнеючая краіна, што мы можам дазволіць пабудаваць у Гомелі туалет за мільён долараў, флагшток амаль за 700 тысячаў долараў. Грошы просто няма куды дзеваць. Стаяць недабудаваныя бальніцы, дзіцячыя садкі, няма абсалютна апаратуры медыцынскай, і у нас будуць ставіць флагшток. Ды аддайце гэтыя грошы арганізацыям, якія прапагандуюць беларускую мову. Аддайце вы ў арэнду гарадскі палац культуры «Мове нанова». І тады рэальны ўзровень патрыятызму вырасце сам сабой. Альбо аддайце гэтыя грошы тым, хто сапраўды мае ў іх патрэбу. У чыноўнікаў проста знесла дах. У 20-м годзе эту сістэму абавязкова трэба мяняць.